Наведванне Машэрэўскага прадстаўнікі абласнога аб'яднання прафсаюзаў пачалі з машына-трактарнага парку. Зараз у полі задзейнічана толькі 2 камбайна, але да масавага жніва гатова ўся тэхніка. Не менш важна стварыць годныя умовы і для людзей. Каждое утро находимся здесь, на территории мастерской. Ежедневная работа с людьми. У нас произведена 100% выдача спецодежды, плюс дополнительно сейчас на летний период мы своим работникам, тем, кто занят на полевых условиях, выдали облегченную обувь специальную. Мы сегодня приготовили суп гороховый на первое, на гарнир, макароны отварные, котлета и салат из свежих помидор. Еще даем булочку каждый день и даем сметану, напиток. Гарячыя обеды для работникаў готуюць непасрэдна ў самой гаспадарцы. Пры гэтым амаль 90% выдаткаў на харчаванне бярэ на сябе адкрытае акцыянернае таварыства. Меню новае кожны дзень. Кухары падкрэсліваюць, галоўны сакрэт добрай стравы – рыхтаваць яе з любоўю. Все с любовью, с душой, конечно. Я бегу утром на работу, стараюсь все, чтобы все было и быстренько, и горячее, и вкусно, конечно. У гаспадарцы ёсць спецыялізаваныя памяшканні для ежы, але падчас жніва час ідзе на хвіліны, таму гарячыя абеды прывозяць адразу ў поле. Для гэтага створаныя мабільныя пункты. Зараз у гаспадарцы амаль завершана уборка азімага рапсу, на чарзе уборка азімай пшаніцы. Усяго зерневы клін адкрытага акцыянернага таварыства «Машэрэўскі» складае 1350 гектараў. Зараз у вобласці убрана амаль 7% пасеваў. Імкнуцца не адставаць ад графіка і ў Машэрэўскім. Ужо з раніцы камбайнеру ў поле. Надвор'е спрыяе, але яго характар пераменлівы. Сергей Дубик і Ргор Краўчук на жніве працуюць не один десяток год. Работать надо. Куда денешься? Надо же убрать хлеб, все. Чтобы потом руководство все помогает. Нормально вроде. Спецодежда. Кормят хорошо. Ну, а что больше надо? Техника стала лучше, все намного что поменялось. Поля уже лучше были менять. Тэхнічныя інспектары і спецыялісты Федэрацыі прафсаюзаў Беларусі наведалі амаль усе сельхозарганізацыі в области. Их мэта не пакараць, а вызначыць парушэнні для того, каб хутчэй их выправіць. Система есть. И если сюда, в эту систему, не включается или не вкрадывается человеческий фактор, то, как правило, все делается по инструкции, все делается так, как оно должно быть. Последние годы, если говорить про Брестскую область, то уже 3 года на посевных, на уборочных не было серьезных травм. Это очень хорошо. Это огромное спасибо и руководителям хозяйств, и инженерам по технике безопасности. Ну, естественно, я не могу не отметить и работу председателей прафсаюзных организаций. Уже праз некалькі дзён аграрыі в области масава выйдуць у палі. Яны ўсведамляюць, не толькі ад урадлівасці глеба, але ад іх сумленнай працы залежыць, якім будзе каравай. Евгения Мороз, Владимир Казаков, телерадиокомпания «Брест».